Недзе на поўдні паднебеснай жыве вялікі дракон. Векі яго апускаюцца да зямлі і прарастаюць выдатнымі раслінамі, якія вылечваюць душу і пакуты пакутаюць. Людзі назвалі лісце гэтай расліны гарбатай. Калі слава аб цудоўным напоі разнеслась на шмат земляў вакол дракона, спатрэбіліся пасярэднікі на зямлі, каб яны даглядалі яго вейкамі і захоўвалі гаючыя ўласцівасці гарбаты. Дракон даверыў свой друг самай годнай з іх, прынцэсе белых чараўнікоў. Яна стала амбранай і магла з дапамогай другу пастрыгаць вейкі дракона. З усяго свету сталі знаходзіцца караблі з гандлярамі, якія за вялізныя сумы скуплялі гарбату. І спакуса атрымала верх над некаторымі чароўнікамі. Яны перайшлі на бок зла і вырашылі падпарадкаваць сябе дракона. Ім кіравала двухаблічная ведзьма. Яна воскрэсіла старажытную армію, якая захапіла пячору дракона. Каб атрымліваць больш гарбаты дракону, перасталі стрыч вейкі, і ён заснуў пад іх цяжарам. Белыя магі ўступілі ў сутычку з цёмным войскам, але сілы былі нероўныя. Абраную прынцэсу чараўнікоў і яго бацькі, вялікага майстра, яны схапілі і завастрылі ў турмах у розных канцах света. Але для абсалютнай улады ведзьме патрэбна была пячатка дракона, якая таемна знікла.